Дзяўчынкі і хлопчики, салют, Лесик. Салют, Кася. Доброй раніцы, сябры. Кася. Лесик, спочатку я буду говорить. Долго? Колькі трэба, столькі і буду. Калі ласка, не перабівай мяне. Добра. Я вельмі уважліва буду цябе слухаць. Ты з Варай учора размаўляў? Не. А я размаўляла. І ведаеш, што высветліла? Не. Вара придумала з намі позаймацца. Чым? Навукамі. О, здорово! Здорово? Что ты такое говоришь, Лесик? Якое здорово? Навукамі? С самой раніцы? Не, я супраць, і ты таксама. Не, Кася, я зусім не супраць. Ты таксама супраць. Інакш я не буду з табой сябраваць. Кася, ізноў ты. Што? Добра, навукамі пазней зоймемся. Эй-эй-эй, добрага ранку усім! Лесик, Вара ідзе. Давай хутчэй хавацца. Куды? Меней слоў. Хаваемся. Добрага ранку, сябры. Добрага ранку. А дзе Кася? Дзе Лесик? Сябры, вы іх не бачылі? Дзе ж яны? Няўжо яшчэ спяць? Эх, каштоўныя хвіліны урока, якія я для іх падрыхтавала, прападаюць. Вельмі, вельмі шкада. Не чую, што яны на урок спяшаюцца. О, паспрабую папляскаць у далоні. Кася, Лесик, дзе вы? Ужо звініць званок, запрашае на урок. Не дапамагло. Ну, тады пагляджу мультфільм, калі мне настаўніцай не ўдалося пабыць. Я тут, Варочка, я тут. Я готовая глядзець мультфільм разам з табой. Прывітанне, прывітанне, Кася. Прывітанне, Вара. Дзе ж ты была? Я? Ай, Вара, чаго мы час губляем? Давай мультфільм глядзець. Я з вами, я готовы. Да чаго? До прагляду мультфільма. Ой, забыўся. Салют, Вара. Салют, Лесик. Ну, вось усе ў зборы. Глядзі мультфільм. Ну і ну, мультфільм. І раз, і яшчэ раз. Не атрымліваецца. Трэба яшчэ спрабаваць. Лесик, а што ты робіш? О, мне здаецца, я здагадваюся. І раз. Ой, зноў нічога. Лесик, ты, здаецца, хочаш як Віпа? Лятаць па свеце дзякуючы вушам, так? Ага, але нічога ў мяне не атрымліваецца. Ну, чаго ты засмучаешся? Таму што Віпа мог падарожнічаць па свеце, а я не магу. А дзе б табе зараз хацелася пабываць? У Антарктыдзе. Ого! А што гэта? А дзе гэта? Гэта, Касечка, вельмі далёка. І там вельмі холадна. Лесик, на што табе ляцець туды, дзе холадна? Я думаю, там вельмі цікава. Антарктыда – гэта сусветны прыродны запаведнік. Гэта так. А давайте паглядзім невялікае відэа пра гэты кантынент. Гэта што, урок? Ды не, я просто хочу вас пазнаёміць з цікавай інфармацыяй. А, тады мы слухаем і глядзім уважліва. Антарктыда. Месца неверагодных цудаў і дзіўных тайн. Гэты кантынент лічыцца найменей вывучаным, населеным і гасцінным мацярыком у свеце. Але кажуць, што Антарктыда – самае прыгожае і дзіўнае месца на планеце Зямля. А я ведаю, што ў Антарктыдзе жывуць пінгвіны, і назва іх, я чуў, паходзіць ад слова «тоўсты». Так, а як вы лічыце, пінгвіны – гэта жывёлы ці птушкі? Што за пытанне, Вара? Ну, вядома ж, жывёлы. Птушкі лятаюць, а пінгвіны не. І тым не менш, пінгвіны – гэта птушкі. Птушкі
якія не лятаюць. Нішто сабе. Ой, я яшчэ болей захацеў у Антарктыду. Лесик, там холодно. Ну и что? Я тепло апрануся. Варя, ты со мной? Ой, Лесічак, ну, наўрад ці. А ты, Кася? Я б, Лесик, з задавальненнем, калі б там было тепленько. Дзяўчынкі, хлопчыкі, а вы где б хацелі пабываць? Напішыце нам, падзяліцеся сваімі марамі і жаданнямі. Так, вось я, напрыклад, хачу апынуцца на прыгожай палянцы, на якой шмат духмяных кветак. А я... Лесик, ты ўжо сказаў, што хочаш пабываць у Антарктыдзе. А табе, Вара, куды хочацца? Мне, ну, да бабулі б у вёску адправілася. Там мне адпачываецца лепей за ўсё. Сябры, чакаем ваши листы по адресах. Поштовым 220 807, город Минск, улица Макаёнка, 9. Ці электронным доброранок ТВ @gmail.com. Программа «Доброранок». А зараз давайте глядзець мультфільм. Давайте! Ну што, спадабаўся вам мультфільм? Так! Тое, што вы зараз убачыце, вам таксама спадабаецца. Яшчэ один мультик! Не, лепей. Ой, іх цікава. Вара, хутчэй показывай! Письмо! Ура! Так, мы атрымалі пісьмо ад Ксюшы Бункевіч з вёскі Ляскоўка Мінскага района. Ксюша, привітанне! Доброй раніцы, Ксюша, будем сябраваць. Я вам зараз прачытаю яе ліст. Так, прывітанне Касі і Лесік. Я маю вялікую сям'ю. Матулю, тату, 2 бабулі, 2 дзядулі. А яшчэ ў мяне ёсць 2 родных браціка. Аднаму 4 гады, другому 8 месяцаў. Здорово! Ксюша, передавай ад нас привітанне. Ксюша любіць чытаць, маляваць і глядзець тэлевізор. А яшчэ гуляць на вуліцы і ў парку з сябрамі. О, як я! І я. А яшчэ Ксюша дапамагае матулі даглядаць сваіх малодшых братикаў, а бабулі па гаспадарцы. Малайчына, Ксюша! Нам Ксюша піша: «Мне вельмі падабаецца ваша перадача. Я кожную раніцу прачынаюся ў 7 гадзін і бягу ўключаць тэлевізор». Дзякуй вялікі, Ксюша. Нам вельмі прыемна гэта чуць. Ксюша, чакай адказ на сваё пісьмо. Хутка ты яго атрымаеш. Так, мы з адказам ніколі не цягнем. Ксюша, яшчэ раз дзякую за пісьмо. І зараз ад нас і Ксюшы, і вам, дзяўчынкі і хлопчыкі, мультфільм. Так. Ну што, сябры, нам трэба развітвацца. Ужо. Так, час нашай сённяшняй сустрэчы выйшаў. Жадаем усім выдатнага дня. А мы з вами хутка сустрэнемся зранку У нашым добраранку! Да сустрэчы!